на сутоках Пярэспы і Свіслачы, якраз там, дзе цяпер Камсамольскае возера, некалі даўно пасяліўся вядзьмак Волат, Мянеск, і пабудаваў з каменю вялікі вадзяны млын на 7 колаў. Самого Мянеска ніхто ўжо не памятае, аднак жа апавядаюць пра яго самыя незвычайныя і чароўныя гісторыі. Нібыта малоў ён муку на сваім млыне не з жыта, як усе людзі, а з камення. І нібыта начамі чуліся з млына нейкія дзіўныя крыкі, галёканне, песні, музыка і скокі. Цёмнымі начамі Мянеск сядаў верхам на млын і ехаў па селішчах збіраць самых смелых і дружных людзей у сваю дружыну. Дружыннікі сяліліся каля млына разам са сваімі сем'ямі, і паступова на гэтым месцы вырас цэлы горад, а назвалі яго іменем Волата Менск.